Вітаю вас, паважаныя слухачы, гледачы Еўрарадыё. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Канцэрт Макса Каржа ў Варшаве меў стаць вялікай музычнай падзеяй, але ператварыўся ў гучны сацыяльна-палітычны скандал апошніх дзён. Масавыя затрыманні, рызыкі дэпартацыі, абразлівая сімволіка, праблемы з інтэграцыяй. Усё гэта выклікала гарачыя дыскусіі ў Польшчы, Беларусі і Украіне. Для дыяспары гэта не проста канфлікт вакол артыста, а сур'ёзны выклік. Як заставацца разам, не губляць салідарнасці і абараняць сваіх нават у такіх складаных умовах. Дэпартацыі пасля выступу Каржа, дыяспара пад ціскам, палітвязні без надзеі. Так гучыць тэма нашага сённяшняга эфіру, якую я абмяркую са сваім калегам, журналістам Радыё Свабода Змітром Гурневічам. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне. Я закликаю вас быть активными, покидать комментарии и пытания под нашим стримом у чате, конечно, коли для вас это бяспечна. Мы ж пачнем, Зміцер. Для мяне феномен Каржа гэта ўвогуле, не вельмі разумела, гэта не маё пакаленне, я яго ніколі не слухала, не разумею, але была такая сітуацыя. Аднойчы гэта было, дарэчы, каля 10 гадоў таму, то бок ужо колькі часу прайшло. Я паехала са студэнтамі у тур па Еўропе, каб зрабіць нейкі рэкламны матэрыял нейкай турыстычнай кампаніі, адукацыйна-турыстычны тур такі быў. Так? Я памятаю, што мы павінны былі жыць у Амстэрдаме, дзеці гудзелі всю дарогу ў гэтым аўтобусе, спявалі Каржа, па 100 разоў слухалі песню «Амстэрдам». Вось я яе памятаю да гэтага часу. Так? Вось, і, напэўна, з таго часу Корж стаў маім такім злейшым ворагам, напэўна, бо гэта было ўвесь час. І па-рознаму вела себе, паводзіла себе та моладзь, тады, не ведаю, у мяне такі асадачак застаўся, напэўна. Ці зразумеў ты увогуле яго феномен, як адзін музыка, вось такі, які трохі прыблатнённа так размаўляе са сваёй там публікай, аўдыторыі, так, змог, можа збіраць такія стадыёны на 70 000 чалавек і больш. Мне пашчасціла якраз быць падчас гэтага канцэрта вакол варшаўскага стадыёна хадзіць, і я просто тое, што я раней не разумеў, не бачачы гэтых людзей, я зразумеў там на месцы, таму што я таксама не скажу, што гэта там моя музыка, але адначасова я не лічу яе кепскай. В сэнсе, я лічу, што ў людзей ёсць розныя густы, это нормально абсолютно. Кожнаму падабаецца нешта сваё. Адзін танчыць пад Полечку, другі пад Моцарта. І ні адзін з іх не горшы. Просто людзі розныя. Але вось калі я там прыйшоў туды, мне ўсе людзі маладыя, которые там, то пераважна маладыя людзі, ўзрост, я не ведаю, там ад 15 до 25 гадоў, магчыма, до 30. Яны гаварылі пра тое, што іх Корж вось заварожвае просто сваёй сапраўднасцю, адсутнасцю фальша. І я думаю, што гэта самае галоўнае. Там дастаткова банальныя тэксты такія ў яго, я маю на увазе простыя такія, гэта там не супер нейкая глыбокая паэзія, там насычаная метафорамі рознымі. Але просто людзям гэта падабаецца. Не ўсе павінны, не ведаю, чытаць Камю, Франца Кафку, там смакаваць кожнае слово. Людзі жывуць в кайф, так? І просто гэтае пакаленне маладое, яно выбрала сабе такога ідала, добра, што гэта беларус, так? Ён да кепскага не заклікае, не пашырае нейкай ненавісці. Ён гаворыць, пра такія вот абсалютна простыя словы, простыя рэчы, просто пра нейкае сяброўства, пра каханне. Што ў гэтым кепска? Я ўвогуле не разумею ягоных крытыкаў. Тым часам мне распавядалі, што ў яго ёсць кліпы і песні пра стадыёны, пра нешта такое, якія просто паўтараюць тое, што адбылося там у Варшаве. Што гэта, рабі, што хочаш, кайфуй, насалоджвайся там жыццём, і вось такая тэма. То бок, нібыта да кепскага не заклікае, але у кожнага сваё разуменне вось гэтай свабоды прыватнай, напэўна. Я вось літаральна, год таму падобны канцэрт, як зараз адбыўся ў Варшаве, адбыўся ў Празе, дзе я жыву, так? Ён адбыўся, дарэчы, недалёка на стадыёне, каля месца, дзе я жыву. І таксама некаторыя вось былі шакаваныя, там, здаецца, 7 000 чалавек было 6 разам з паліцыяй, но гэта ўсё было легальна. Людзі шлі, крычалі, там, крычалкі, сцягі неслі. На стадыёне тварылася тое самае, што тварылася ў Варшаве. Гэта можна просто у Ютубе паглядзець, ёсць гэты канцэрт 2,5 гадзінны. Скакалі, крычалі.
Кагосьці гэта можа шакаваць, камусьці гэта можа не падабацца. Але ёсць адна дэталь. Ніхто нікога не прымушае хадзіць на канцэрты Каржа. Гэтыя людзі, которые пашлі, яны заплацілі за квіток, яны былі ў зачыненым стадыёне памяшканні. Так, яны маглі здымаць майкі там голымі торсамі, там не ведаю, скакаць адзін на аднаго, рабіць это пого туды-сюды. Але у гэтым няма нічога кепска. Я не разумею, людзі часам крытыкуюць і паводзяць сябе ў пазіцыі такіх ужо людзей, которые як быццам бы яны да смерці падрыхтаваліся. Ну гэта нармальна. Людзі атрымліваюць задавальненне таго, што яны маладыя, што яны могуць весяліцца, яны нікому не замінаюць. Калі яны камусьці замінаюць, яны павінны за гэта адказаць, калі яны штосьці там знішчылі, заплаціць за гэта штраф. Але саму форму вось гэту, як бы канцэртаў, которые як бы там нібыта вось нехто бачыць агрэсію іх, ну я этого так не бачу, там ж ніхто не пабіўся, ніводнага параненага, а уявіць сабе, што там было 75 000 чалавек у Варшаве. Ну так, была цікавая гісторыя, я сядзела ў кавярні ўжо пасля канцэрта, і за кожным столікам сядзелі людзі, ну гэта Варшава, шмат беларускамоўных, рускамоўных, там украінамоўных, так усё чуваць, шмат хто за кожным столікам абмяркоўвалі гэты канцэрт. І я памятаю, адна дзяўчынка, ёй таксама там 20 з нечым, напэўна, гадоў, вось яна пачула нашу размову, і яна такая: я хацела вам сказаць, што там было 70 000 чалавек, затрымалі 108, а раздулі гэта ўсё вялікі велічэзны скандал просто. Я гэтага не разумею, вось дзяўчына мне такое сказала. Вось у мяне пытанне, дарэчы... Затрымалі 108, іх, здаецца, нават не на стадыёне затрымалі 108, гэта затрымалі дзень перад, і была імпрэза на закінутым чыгуначным вакзале у раёне Варшаўскім Воле. Яны просто сабраліся там, я так разумею, пілі алкаголь. Страшная рэч, маладыя людзі пілі алкаголь дзесьці ў схаваным закрытым месцы. Яны за гэта заплацілі штраф. Мне здаецца, што гэта нармальна. Ва ўсім свеце людзі п'юць алкаголь, это не забаронена. І вось тая лічба, которую ты назвала, 108 чалавек, ну гэта ж менш, чым там некая 0,1%. І правільна, што іх затрымалі. Калі людзі парушаюць закон, іх трэба затрымліваць, яны павінны за гэта адказваць. Мне здаецца, што там ніхто асабліва не супраціўляўся, я маю на увазе, ніхто не кідаўся на паліцыю, не страляліся людзі, не рэзаліся. Это нармальная справа. Ясна. У дзень, калі быў канцэрт Каржа, вось такая, што табе пашчасціла быць у Варшаве, а мне пашчасціла ўвогуле ў той тыдзень з'ехаць з Варшавы. Я жыла ў іншым месцы, так, працавала над іншымі тэмамі і праектамі, і я нешта прапусціла. І раптам увечары я адкрываю навіны, адкрываю там Тэлеграм і бачу просто ў сяброўскім нейкім чаце такое відэа, як па Варшаве каля стадыёна едуць танкі. Ось, і там яшчэ жартаўліва напісалі, што палякі супраць публікі Каржа выставілі танкі, вось танкі на вуліцах Варшавы, ўсё. Мне было жахліва, я пабачыла людзей, я пабачыла танкі, і калі шчыра, я амаль паверыла, што гэта адбылося. Наступнае відэо, якое я пабачыла, гэта затрыманні вось менавіта падчас канцэрту, так, як моладзь нейкая спрабуе прабіцца да сцэны, іх трымаюць, там іх пасля выводзяць. Вось, я цалкам, пабачыўшы 2 відэа, цалкам амаль паверыла ў гэтую гісторыю, што нешта здарылася вельмі сур'ёзнае. Можаш распавесці трошкі, ты яшчэ і тут быў, бачыў тую атмасферу, напэўна, пасля канцэрту, трошкі распавесці для тых, хто, можа, там прапусціў, як тады я прапусціла, так? Што тады адбылося? Што адбылося да канцэрту і падчас канцэрту? Чаму столькі шуму? Я увогуле быў уражаны ў нядзелю, я думаю, пасля абеду, я яшчэ быў у Варшаве да панядзелка, калі это пачало з'яўляцца дзе-то там у Твітары, таму што вось той эпізод да канцэрту дзень, калі там людзі весяліліся маладыя ў гэтым закінутым вакзале, ну это не вакзал, это проста рэйкі чыгуначныя. Ніхто пра гэта не гаварыў, гэта не было нейкая сенсацыя, ажно пакуль на наступны дзень пасля канцэрта проста людзі, некаторыя ў Твітары раздзьмулі фактычна на гэты скандал. Таму што каля стадыёна была абсалютна суперская мірная атмасфера, людзі усміхаліся, маладыя весяліліся, там спявалі ягоныя песні. На канцэрце тое самае. Інцыдэнт, пра які ідзе гаворка, калі людзі пачалі скакаць, абсалютна неправільна рабілі гэта са сваіх месцаў на танцполу, это там, я думаю, чалавек 200-300 пераскочыла, потым іх вярнулі, канцэрт адбыўся без праблем. Ад пачатку да канца людзі сышлі адтуль і нічога не адбывалася. Я
дзякуй Богу, мог назіраць, таму што я вяртаўся уначы з цэнтра Варшавы, думаю, што а 3 ўначы я наўмысна назіраў з атмасферы, это была шыкоўная атмасфера. Праблема ў тым, я тут гавару як журналіст таксама, як карыстальнік сацыяльных сетак, што тут, конечно, быў адзін эпізод, я пра яго яшчэ скажу, але больш за ўсё я думаю, што гэта трошкі інфантыльнасць сацыяльных сетак і многіх СМІ зрабіла вось з мухі слана. Там сапраўды нічога надзвычайнага не адбылося. Это адбываецца на вельмі многіх канцэртах. Просто на днях адбыўся ў Вроцлаве нейкі канцэрт метал-гурту, і там людзі ўзялі пераносны туалет і просто кідалі яго па публіцы туды-сюды. Ніхто пра гэта не гаварыў і нікога не шакаваў туалет пераносны. Польчык называюць той-той. І тое самае здарылася тут. Тут трэба разумець сітуацыю. Приехали десятки тысяч людей, люди из Усходней Европы, переважно рускамоўныя, Украину, Польша, которая вельмі боится расійскага ўварвання, расійскага ўплыву. І яны у які-то момант павялі сябе інакш, чым паводзяць сябе людзі, ну, напрыклад, на стадыёнах у Варшаве падчас іншых канцэртаў. І для іх таксама, кажуць, і спрос іншы, так? Гэта, магчыма, падвойны стандарт, але так гэта працуе. Я думаю, што калі б у Беларусь приехала 100 тысяч расейцаў на канцэрт, ну, я не ведаю, там якога-нибудь Нойза ці штосьці, там, Сібаста якой-нибудь, і яны там таксама скакалі, прыгалі, пілі дзесьці там у парку мінскім. Это таксама шмат бы каго абрыла, хаця беларусы там п'юць і скачуць. Гэта так працуе. Але тут яшчэ ёсць момант шавінізму. Ён пакуль што схаваны ў Польшы на ўзроўні сацыяльных сетак, ён, конечно, прысутнічае ў прасторы жывой, але людзі ў Польшы, многія стомлены вялікай колькасцю выхадцаў з Усходняй Европы, которые приехали, многие из их еще не до конца уліліся ў гэту, скажем, культуру польскую, некаторыя так нават не прымаюць, их это бянтэжыць, их это нервуе, і, натуральна, ёсць сілы, которые гэта выкарыстоўваюць. Гэта пераважна праворадыкальныя такія ксенафобскія сілы, которые, дарэчы, вельмі любяць Александра Лукашенко, многія з іх. І яны гэты канфлікт выкарыстоўваюць, каб пашырыць сваю электаральную базу, каб пашырыць вось тое, на чым яны могуць згуртаваць гэтых людзей, на нейкім страху, на нейкай ненавісці. Это ўжо ж класіка. Мы ведаем ўжо вельмі даўно, што гэта найлепш аб'ядноўвае людзей, там страхі, нейкія небяспекі. І яны атрымалі просто нагоду, вельмі маленькую, але яны выкарысталі на 200%. Просто тое, што я чытаў у Твиттары, абсолютно нейкія непраўдзівыя там інфармацыю, што Макс Корж са сцэны заклікаў праслаўляць культ Сцяпана Бандеры. То есть это люди цалкам сур'ёзна пішуць, там сотні каментароў, лайкі, шэры. Гэта ўсё з'явілася з аднаго эпізоду, я якраз хацеў пра яго згадаць, это з'яўленне чырвона-чорнага сцяга украінскай паўстанцкай арміі. Ён, здаецца, быў там адзін, ці іх два было на ўсім канцэрце. Ну, здаецца, нават адзін. Тут сапраўды ёсць праблема. Я думаю, што калі б гэтага сцяга не было на канцэрце, ніхто б не звяртаў увагу на тое, што там 200 чалавек на 5 хвілін вылецелі на танцпол перад канцэртамі, що ён не пачаўся, і вярнуліся потым назад. А можаш трохі патлумачыць, чаму вось менавіта гэтыя сцягі так трыгераць вось некаторых палякаў? Ну, сцягі. Па-першае, гэта сцяг забаронены ў Польшчы. Сцяг украінскай паўстанцкай арміі, ён забаронены, паколькі падчас Другой сусветнай вайны на Валыні, гэта цяперашняя Украіна, тады гэта была усходняя Польшча, таксама як была для нас заходняя Беларусь, для палякаў это так званая, раней называлі так Рэса Всходня, там пражывала шмат палякаў, і паколькі была вайна, былі канфлікты, но там адбылося масавае забойства. Палякі называюць і лічаць гэта геноцидам, лічаць, што там было забіта 100 тысяч палякаў з украінскімі нацыяналістамі, і гэты сцяг быў сцягам гэтай арганізацыі. Зразумела, што той чалавек, который гэты сцяг дастаў, ён зрабіў это не дзеля таго, каб абразіць палякаў або там пахваліць тое, што палякі лічаць геноцидам, в Украіне так не называецца. Я маю на увазі тое, што адбывалася на Валыні. Гэта сцяг зараз ваяроў, которые змагаюцца за Украіну на ўсходзе на Донбасе. Так, это адзін са сцягоў украінскіх сённяшніх жаўнераў. Ён мае іншую як бы эмацыйную афарбоўку для украінцаў ва Ўкраіне. Але мы павінны разумець, што тое, што нам здаецца вось абсолютно зразумелай рэчу для нас, для іншага чалавека можа быць чымсьці іншым. У Польшы гэта сапраўды такі трыгерны момант, это такая чырвоная анучая для быка. Просто палякі вельмі моцна як бы і да гэтай часу яшчэ перажываюць як бы гэту трагедыю, дзеці, унукі жывыя гэтых людзей, которые былі забітыя,
і калі яны бачаць, чуюць пра там Сцяпана Бандеру ці там пра сцяг, это для іх гэта просто непрымальныя рэчы. І я думаю, што тут нават дыскутаваць пра гэта не варта. Калі гэты сцяг забаронены і ты прыязджаеш у эту краіну, ты мусіш просто зразумець, ну, некі на моменце эмпатыі, што окей, вот гэтага я рабіць не буду. Это тое самае, калі мы бачым, я памятаю, такое было віруснае відэа, некая жанчына з расійскім триколором была в Одессе, здаецца, в минулом годе. И она совершенно не понимала, почему кто-то вообще злой. Это же всего лишь флаг России. Но не так это успрымаецца. І мы гэтыя моманты павінны, мне здаецца, разважаць пра іх і разумець. Ну, тут быў адзін сцяг толькі насамрэч. Гэта сапраўды такая, з аднаго боку, як бы дробная дэталь, але не гаварыць таксама неправільна. І вось Макс Корж, калі звярнуўся, здаецца, на днях, вот ён казаў пра радыкальны нацыяналізм, ён меў на ўвазе гэта, канешне, гэты сцяг. І я думаю, што ён правільна пра гэта сказаў, таму што для адных это сцяг радыкальнага нацыяналізму, для іншага патрыятызму. Ва ўкраіне, я думаю, людзі маюць права ставіць помнікі і выкарыстоўваць сцягі такія, якія яны хочуць, это іхная дзяржава, але Польшча гэта не іхная дзяржава. Ну так. Ну, я думаю, што тут яшчэ праблема ўвогуле з нашай адукацыяй, выхаваннем, у прынцыпе, так, бо нават любы чалавек, які вось бачыць, як ты кажаш, што вось гэта сёння гэта сцяг ваяроў. Ён можа, гэты хлопец там, ці хто яго занес на стадыён, ён можа нават не ведаць падрабязна гісторыю, пра якую ты толькі што распавядаеш. Так, хацела яшчэ вярнуцца да Каржа. Як ты лічыш вось наконт агрэсіўнасці? Шмат хто там казаў, што ўсё ж такі гэта не проста музыка, так? Гэта яшчэ і, ну, частка такая, трыгер, не ведаю, такой агрэсіўнай субкультуры. Вось як яго музыка ўсё ж такі ўплывае на паводзіны фанатаў? Калі так паглядзець. І з чым можна гэта параўнаць, ну? В якім сэнсе яна агрэсіўная, маю на ўвазе? Ну, людзі танчаць, здымаюць там нейкія кашулі, скачуць, але зноў жа, мы мусім паглядзець па балансу пасля канцэрта. Ці хтосьці там пабіўся, ці кагосьці забілі. Я пісаў пра гэта на Фейсбуку, здаецца, там. Ці колькі спалілі машын у Варшаве? Ніводнай. Колькі разбілі вітрын у крамах ці ў рэстаранах? Ніводнай. Так пра якую агрэсію мы кажам? Кіраўніцтва нацыянальнага стадыёна ў Варшаве сказала пра 0 стратаў на стадыёне. Нічога не сапсавана. Калі людзі бесяцца, мы таксама былі маладымі, ты яшчэ маладая, а я ўжо трохі старэйшы, я ўзгадваю свае студэнцкія гады, я хадзіў на дыскатэку у вёсцы, дзе я вырас у Беларусі, мы танцавалі пад Рамштайн, і гэта не музыка, калі танцуеш вельмі лагодна. Мы таксама скакалі адзін на аднаго, там летні сальта рабілі. Ну гэта, ну, такая маладая энергія. Чаму гэта кепска? Гэта не агрэсія да кагосьці. Наадварот, гэта людзі выкідваюць сваю нейкую агрэсію, которая ёсць праз танец, там, праз нейкую экспрэсію. Мне падаецца, што гэта нармальна. У гэтым няма нічога кепскага. Гэта канцэрт, вы паглядзіце на Вудсток. Паглядзіце, што адбывалася там у 70-х пад Нью-Йоркам на гэтых канцэртах. У Польшчы таксама ёсць свой Вудсток, на захадзе Польшчы, на нямецкай мяжы. Там збіраецца 100 000 чалавек. Я не хочу нікога папракаць, але я там не быў, але я бачыў відэа з гэтых канцэртаў. Я думаю, што канцэрт Макса Каржа нервова курыць у баку пасля такіх канцэртаў. І там рэальна, там былі выпадкі, людзі гінулі на такіх канцэртах. На многіх канцэртах людзі душацца. Таму я думаю, што мы перабольшваем, вось, кажучы пра нейкі там феномен паводзін на канцэртах Каржа. Дарэчы, я вот абсолютно не заўважыў агрэсіі сярод фанатаў, якія там былі. Яны такія нейкія, все такія мірныя былі. Па-першае, там не прадаваўся алкаголь на стадыёне. Падчас футбольных матчаў алкаголь прадаецца на варшаўскім стадыёне. Вось я толькі хацела сказаць, так, вось дастаткова паглядзець некаторыя матчы там той жа Легіі ці іншых там клубаў, так? Няўжо ў Польшчы няма свайго умоўнага Макса Каржа, так? Там на футболе, так, вось, ну, такога феномену, пра які мы кажам, так? І такі феномен. Я 15 гадоў жыў у Варшаве, я ездзіў аўтобусам, якім пасля матчаў ездзяць фанаты футбольнага клуба Легія. Гэта варшаўскі футбольны клуб. Вось я яго і згадала, так. Так, я думаю, што я быў на мяжы, што гэты аўтобус узлеціць у космас некаторы раз, таму што людзі там, ну, не проста весяліліся, людзі там біліся, калі яны бачылі асабліва там некую цішотку іншага клуба, з которым быў матч, яны былі здольныя спыніць аўтобус і выкінуць яго проста на прыпынку. Ну, это футбольны матч, нам скажуць, што это трошкі іншае.
Я, дарэчы, вось таксама працаваў на Свабодзе пару дзён таму, рабіў відэа на YouTube і знайшоў такі ролик з мінулага года, здаецца, это быў матч паміж двумя футбольнымі клубамі, здаецца, гэта быў Арсенал і Бетис у Вроцлаве. І хто хоча, загугліце просто, это конференц-ліг так званая, загугліце, што адбывалася ў Вроцлаве пасля этого футбольного матча. Вот там былі вадамёты, гранаты. Это больш нагадвала 9 жніўня ў Мінску 20-го года, чым футбольны матч. Людзі кідалі піва, шкляныя куфлі ў паліцыю. Ну ж нічога гэтага не адбылося там. І тут не розніца ў тым, што футбольны матч або канцэрт. Розніца ў паводзінах людзей. Ну, мы ацэньваем як быццам бы кепскімі адносіны фанатаў Каржа, а насамрэч яны нічога там кепска з сабой не неслі. Ніводнага кубка, я так разумею, куфля не было разбіта. Але зноў жа, я паўтаруся, тут разумець важны момант. Нават тыя госці, которые прыехалі з заходняй Европы, это трошечки інакш успрымаецца ў Польшчы. Усходняя Европа, Беларусь, Украіна, Расія, нам успрымаецца інакш. З недаверам, са страхам. Часам, я мушу сказаць, не заўсёды у Польшчы з ніжэйшасцю успрымаюцца гэтыя людзі, паколькі яны прыехалі з бедных краін, у которых там дыктатура, часам з такім шкадаваннем. І мы мусім разумець вот гэтыя нюансы, так? Я думаю, што кожны мае адчуваць сябе трошки як амбасадар сваёй краіны у гасцях. І это не тычыцца толькі фанатаў Макса Каржа, усіх людзей. А яны, в прынцыпе, себе нормально паводзілі. Ну ясна, но вось наконт яго ўплыву, дарэчы, мы размаўлялі таксама з людзьмі, з калегамі, так, у нас рознага там узросту калегі, і я кажу, што я не разумею, прычым тут увогуле корж, нават калі там людзі там спрабавалі там кінуцца на сцэну, там адбіваліся ад гэтых ахоўнікаў, ну такія відэа былі, я бачыла такія відэа, так, вось, калі сапраўды цябе трымаюць, а ты ўсё роўна там спрабуеш усё ж такі залезть. Так, вось, і я кажу, я не разумею, гэта, ну, выхаванне, гэта просто вось такі, ну, неразуменне чалавека, што ён знаходзіцца там у краіне, дзе ён там госць, у прынцыпе, трэба яшчэ больш там, ну, сачыць за гэтым выкананнем гэтага закону. І калі я так казала, мне ўсё ж такі кажуць, нет, ты не разумееш. Ну, і там пачалі мне нейкія песні, яго і кліпы паказваць. Я такая, ну, окей, ну, то бок, я з дзяцінства слухаю рок-музыку, так, дзе, не ведаю, ты ж самыя музыкі, яны маглі калоцца, так, прымаць там наркотыкі, спяваць пра гэта. То ж я, ну, праз тое, што я слухала, так, я не стала наркаманкай. Вось, ну, калі не казаць пра тое, як нас называе Александр Лукашенко, конечно. Вось, ну, ладно. Я не разумею, ну, то бок, павінен быць мозг у чалавека. То бок, у мяне больш пытанняў было да публікі, якая, ну, нет, а мне сказалі, што корж, ён паводзіць сябе, кажа, ты не разумееш, ён паводзіць сябе для гэтага пакалення як баця. Ён прыходзіць у Інстаграм, у Тэлеграм, ён з усімі вядзе некае ліставанне. Ён адказвае гэтай моладзі там на пытанні, ён там, ну, там з імі ўсё такое. Ён для іх просто вось баця. Калі мы зразумеем, што шмат хто жыве там у непоўных сем'ях, ведаеш, як аўтарытэт, ну, як параўналі для мяне, так, як аўтарытэт у нейкай там злачыннай там супулкі, вось, які нібыта ж злачынца, але вось усе яго ўсё ж такі, ну, ён іх так пакрывае, вось тых, вы ж маі хорошыя, там нешта такое. Ну, это не самы кепскі баця, мовіць. Ну, вот реально, ну, можа нам не падабацца камусьці там пэўная эстэтыка, там, я не ведаю, некаторыя могуць там назваць іх там, ці там гопнікамі нейкімі ці штосьці. Ну, але калі вдумацца, то гэта все-таки не так. У гэтым, ну, маладосць мае нейкія свае правілы, так? Гэта нейкая там энергія, гэта таксама там адреналін, тэстастерон. Я зноў жа паўтаруся трэці раз, мусім глядзець на баланс, нічога кепскага не сталася. І я думаю, што мы павінны, у прынцыпе, ганарыцца, што гэта беларус здольны сабраць людзей для добрых эмоцый, ім падабаецца, яны за ім ездзяць. І тут вот таксама ты сказала правильно, ёсць, ён стаў для іх аўтарытэтам, і гэта ў пэўным сэнсе феномен, таму што
Сацыяльныя сеткі, калі з'явіліся, там, я не ведаю, 15 гадоў, там, ці колькі больш, яны пачалі працаваць на знішчэнне аўтарытэту. То есть у людзей знікла мяжа. То есть можна кожнаму чалавеку сказаць штосьці праз інтэрнэт, там, паслаць яго на некалькі літр ці кудысьці яшчэ, абразіць яго. І так сціраецца як бы мяжа да іншага чалавека. А тут мы бачым абсалютна штосьці іншае. Для кагось, оказывается, для самых маладых людзей у этих сацыяльных сетках ёсць людзі, которых яны паважаюць, любяць, яны хочуць быць на іх падобнымі. Это нормальная з'ява. Мы, калі глядзім фільмы там у дзяцінстве, мы хочам быць на кагосьці падобнымі. Мне здаецца, корж – это не найгоршы варыянт. Ну вот, что конкретно? Вот назови мне выраз з яго песні, который як бы вучыць чалавеку чамусьці там кепскага. Яны могуць быць інфантыльнымі, гэтыя тэксты. Но ці шмат тэкстаў вельмі глыбокіх, которые мы чытаем нават у школьныя праграмы. Я думаю, что корж для этого поколения просто стал сапраўды некай такой зоркай бацяй, тому что вот их притягнуло тое, магчыма, чаго яны не змогуць знайсці там у сваіх сем'ях, у сваіх этих школах, універсітэтах. Ну, такі драйв, энергія, чалавек, который их там слухае, чуе, ён на адной хвале разам з імі. І я, шчыра кажучы, я таксама уже там не супер маладым, мне 42 гады, я не слухаю музыку Коржа штодзённа, мне там ёсць 5 ці 7 YouTube Music просто запісаных ягоных гэтых песняў, я часам уключаю, але я вот скажу, дарэчы, феномен адзін. Яшчэ важны, для чаго ён важны, сам Корж. Майму сыну 16 гадоў старэйшаму. Ён не нарадзіўся ў Беларусі, ён не жыў у Беларусі больш чым 2 месяца летам у бабулі і дзядулі ў вёсцы просто падчас канікул, уже 5 гадоў не можа туды ездзіць. То есть, я сабе, то есть он за 12 гадоў, ён уже не быў у Беларусі. І ён прасіў мяне паехаць з ім на канцэрт Коржа. Пры тым, што мы дома размаўляем па-беларуску, у нас абсолютно беларуская такая сям'я. Ну, мы не змаглі з ім паехаць, але ён слухае эту музыку. І для яго Макс Корж гэта не просто там спявак, который спявае, там, я не ведаю, там, жыць в кайф, там, не знаю, эндорфіны, тралікі. Для яго гэта беларус, так? Это беларус, который яднае людзей, з которыми он ганарыцца, што ёсць такі беларус. І ён расказвае сваім сябрам, што ёсць такі беларус, который собирает цэлы стадыён хутчэй, чым там Тейлор Свифт, который прадае білеты за 5 дзён на варшаўскі нацыянальны стадыён. Для яго это важно. Я нават бачу, нейкі ён падпісаны, тиктокі там глядзіць, інстаграмы. Но, слухай, калі штосьці вось дае коэфіцыент карыснага дзеяння у гэтай справе, яднанне людзей, памяць про тое, што ты беларус, это ж круто. Макс таксама Корж і на этом канцэрце казаў, што я беларус з Беларусі, я супраць вайны. Гэта, мне здаецца, супер, і мы не павінны, я прынамсі, я не хочу говорить то, што павінен. Я не хочу ацэньваць тое, чаго ён не сказаў, мне хапіла таго, што ён сказаў. Я думаю, што якраз галоўныя пытанні беларускай інтэлігенцыі часам, так, якія ўсплываюць да Макса Коржа, якраз у тым, што шмат хто разумее, што гэта беларус, які збірае стадыёны, які ўплывае на моладзь неяк, і ён мог бы рабіць больш. Вось скажы, калі ласка, ты лічыш, што Корж камусьці, беларусам, Беларусі, беларускай дыяспары, там, не ведаю, там яшчэ камусьці нешта павінен. Ці ўсё ж такі людзі, якія бяруць на сябе функцыю, у якіх ёсць магчымасць ўплываць нешта, там гаварыць, яны павінны быць такімі сацыяльна актыўнымі. Памятаеш, як, напрыклад, колькі прэтэнзій было да гаспадара Міхалка, што вось ён спачатку аб'яднаў усіх, так, сваёй творчасцю, сваім вось гэтым, як я не ведаю, як чалавек, які нібыта там раней піў, быў такі, там кінуў увогуле, не займаўся сабой, стаў такім качком, і ўсе ж пачалі качацца, усе пачалі быць такімі, хацелі быць падобнымі да Міхалка. Вось. І на яго да гэтага часу шмат хто пакрыўжаны, што ён мог бы зрабіць больш для, вось, не з тым гэта звязана. Як думаеш? Ну, ніхто нікому нічога не павінен, гэта як бы тэзіс нумар 1. Мне здаецца, што як бы то, што ён хоча рабіць, ён это робіць абсолютна свядома, ён дарослы чалавек, ён, напэўна, гэта все рэфлектуе над гэтым, думае. І я па вялікім рахунку чуў, што ён гаварыў, магчыма, мне б таксама хацелася, каб ён там штосьці крычаў больш выразна, але тут мне здаецца, што мы маем часам завышаныя патрабаванні да людзей, у скуры которых мы не знаходзімся.
Мы не ведаем усіх абставін, у якіх ён гэта робіць. Я просто хочу таксама згадаць, там, напрыклад, Советскую Беларусь, так, там, 70-е, 80-е, все наши диссиденты, которые вот сёння еще уже, скажем, старейшие змагары, у добрым сенсе этого слова, в принципе, кепскага нема. Яны жылі ў савецкай краіне, так, яны жылі ў нейкім кантэксце. Яны мусілі гаварыць эўфемізмамі. Яны хадзілі на партсабранне, на 1 мая, там былі ў партыі, але мы сёння, ну, маладыя, окей, маладзейшыя, не то, што шмат што даруем, мы шмат што разумеем, так? Таму што, ну, немагчыма людзей ацэньваць без кантэкста. Я не ведаю, які там кантэкст да канца ўкажа, але я падазраю, які ён. І я думаю, што ён таксама хацеў бы, магчыма, штосьці інакш сказаць, але ён у сітуацыі, калі трэба як бы і заняць некую пазіцыю, але адначасова, каб не займацца самагубствам. І я думаю, што гэта окей. То есть маральную пазіцыю ён заняў, ён і выказаў. Я калі падыходзіў да маладых украінцаў і пытаўся, задаваў пытанне, скажыце, вот пачалося поўнамаштабнае ўварванне, і танкі расійскія прыехалі з Беларусі, а вы ідзеце на канцэрт Каржа. Вам это не замінае? Яны ўсе гаварылі мне, так ён же за Украіну. Ён же сказаў, што ён за Украіну. То есть у іх, ва украінцаў, не выклікае сумневу, што Макс Корж падтрымлівае Украіну. А мы спрабуем увесь час, а вот там і не там сказаў, не тое, а вот там коска не там стаяла, а вот тут ён мог штосьці бы дадаць. А тут спяваў па-руску. Ну, ён спявае па-руску, ну такі рэаліі. Вот зноў жа, я таксама это не разумею. Вот мой сын слухае па-руску музыку, хаця мы дома па-беларуску гаворым. Я не маю за тым праблемы. Вот такая наша рэалія. Пры гэтым я упэўнены, што Макс Корж нават пасля 20-го года як бы абсалютна паказаў, на якім ён баку, і шукаць нейкія вот там нюансы, ну, я не ведаю. Я просто не веру ў нейкіх ідеальных людзей, вот так скажем, так? Ясна. Але вось пасля гэтай ўсёй сітуацыі так шмат пісала прэса, польская прэса, выказваліся там нейкія палітычныя фігуры, так? Паўстае шырэйшае пытанне, як увогуле наогул успрымаць беларускую дыяспору, калі нас паказваюць вось такімі агрэсіўнымі, нібыта нас затрымліваюць, мы кідаемся там на сцэну, там прабіваемся праз ахоўнікаў. Як ты ўвогуле лічыш вось тыя магчымыя дэпартацыя, штрафы, ўсё? Гэта проста пакаранне за парушэнне закона, ці гэта ўсё ж такі дыскрымінацыя беларусаў? Дзе мяжа паміж гэтым? Давайте будем реалистами. Спочатку скажем про то, что дыяспоры розныя ёсць у розных краінах, розных народаў, і я не сустракаў, каб это былі нейкія ідэальныя. Палякі могуць крытыкаваць беларусаў, як яны сябе паводзяць, але адначасова я ведаю выпадкі, калі са Швейцарыі, калі я быў студэнтам, высылалі польскіх працаўнікоў за іхныя паводзіны ў Швейцарыі. Я ведаю, калі з Англіі высылалі літоўцаў за стварэнне мафіёзных структур у Лондоне. І ніхто не робіць з гэтага некага там суперскандалу, што, о божа, вся Літва мафійная, яны прынеслі там мафію ў Лондон. Тут, мне здаецца, таксама трэба разглядаць гэта так. Затрымалі людзей, калі яны парушылі закон, яны павінны за гэта адказаць. Гэта нармальная з'ява. Я не думаю, што гэта дыскрымінацыя, бо суды ў Польшы незалежныя. Яны працуюць незалежна ад ураду. Гэта сістэма, якая выстройвалася дзесяцігоддзямі. Міжнародныя структуры не маюць вялікіх прэтэнзій. Яны мелі да ўраду прэтэнзій, што ён хоча там змяняць, але гэта іншая тэма, не будзем уваходзіць. Але самі суды, яны незалежныя. Іншая ситуация, она не связанная уже как бы с судами, что просто вот эта атмосфера, которая створена, я знаю, я не побоюсь сказать, вот я сам журналист, абсолютно безотказными поводзінамі некоторых журналистов, которые на кликбейте, на желтых заголовках спрабуюць набить себе клики, уваходы на сайты, прогляды на тиктоках, не разумеючы наступствы. Калі яны гавораць, что «О боже, такого ніколі не было», там приехали беларусы, скандал, там война амаль што ў Варшаве. Нічога гэтага блізка не было. Але яны стварылі тыдзень такія умовы, што людзі просто накручваліся, яны адзін аднаго накручвалі, палітыкі, не ведаючы, што адбылося, каментавалі гэта. Я сачу вельмі пільна за гэтым. Але, як я, ў прынцыпе, і казаў тады, пісаў, прадказваў, гэта забудзецца праз 5-6 дзён, ужо колькі мінула, больш за тыдзень.
Я не бачу ўвогуле ніякіх дыскусій пра каржа, пра канцэрты. Так цяпер працуе, на жаль, на шчасце, медыя як бы культура, што сенсацыя ўзнікае, яна трывае там некалькі дзён, потым пра яе все забываюцца, а я гарантую табе, што праз месяц, калі ты запытаешся палякаў, якія нават дыскутавалі пра каржа ў твітары, ніхто не будзе помніць, хто это ўвогуле такі. Кепска, канешне, гэта назапашваецца некая ненавісць, можа, такое крытыка, крытычны погляд на беларусаў, ці там на украінцаў за гэты інцыдэнт ён адбыўся, як бы там не было, штосьці непрыемнае адбылося, гэта назапашваецца. Але тут у нас ёсць, як па-польску это называецца поле до попісу, то есть як бы магчымасць паказаць сябе з іншага боку. У беларусаў вельмі добрая рэпутацыя ў Польшчы. Я не жыву ў Польшчы, прыязджаю туды, якраз такі збоку назіраю. Я жыву ў Польшчы амаль 4 гады, і магу сказаць, што за 4 гады я не сустракала ўвогуле нейкую там крытыку бок беларусаў, збольшага кажуць толькі хорошая, але я ведаю, што Варшава гэта не ўся Польша, і таксама ёсць розныя людзі, і некаторыя з гэтым сустракаюцца. Вось. І ў мяне яшчэ такое пытанне, як ты лічыш, вось калі мы таксама размаўлялі там з сябрамі, і моя першая рэакцыя была, калі парушылі, то павінны там несці нейкую адказнасць, усё правільна, я казала, так? А мне сказалі, а ты упэўнена, што усе гэтыя 108 чалавек, яны нешта сапраўды парушылі? Ты хутка забываешься на 20-й год, мне казалі, так? Вось ты памятаеш, як пад аднаго забралі, другога забралі, а калі вельмі шмат людзей, то гэта вельмі лёгка, адзін пацягнуў там другога, там за руку трымаў, і там давай ты, і ўсё такое. Я лічу, што проста трэба вельмі падрабязна разбірацца ў кожнай гісторыі, але хто павінен гэтым займацца і сачыць і кантраляваць, ці сапраўды людзям ці не будзе праблем у людзей, якія зусім не вінаватыя ў сітуацыі, а проста вось іх заграблі пад агульную масу. Праваабаронцы ці журналісты вось. Я просто тут не то, что давяраю, но мне здаецца, что польская праваахоўная сістэма, яна дзейнічае все ж таки у разы, у десяткі разоў, у сотні разоў лепш за беларускую у Беларусі, дзе ніхто не разбіраецца ні ў чым, і грабуць усіх. Затрымалі, вот за ваш, там 106, там 108 чалавек с 100 тысяч. Будем казаць 100, тому что все-таки у Варшаве там тогда было больше людей, которые хотели туды трапить на это концерты, бо просто на іншых были импрезах, не все трапили на стадион. То есть и полиция могла больше забрать. Нават на тых закинутых рейках, где была вечеринка и где люди там пили алкоголь, хоть это заборонено публичное место, затрымали только 108. Там было, здаецца, 1500. То есть не брали усіх. Брали, я читал, мне здаецца, там вот менавіта за то, что они пили алкоголь, за захоўванне наркотиков, затрымоўвалі таких людей. А так вот, каб браць усіх, каб яны хацелі ўзяць усіх або большасць, зрабіць за гэтага яшчэ большы скандал, я думаю, што яны затрымалі там хаця б 500 або там 1000 і показалі б нам усім такія страшныя, запісалі пакаяльныя відэа, што яны там ім страшна, што яны шкадуюць пра это ўсё. Все-таки гэта еўразвяз. Тут нават калі ёсць прысуд, можна падаваць апеляцыю, и разглядець або не разглядець. Калі там не разглядаюць, можна ісці далей, можна судзіцца на ўзроўні еўрапейская звяза там. Таму нават вот гэта дэпартацыя, я не ведаю, ці это дэпартацыя там рэальная, ці это просто так вот урад. Хотела, я выбачаю, я тебе перапыню трошечки, вось якраз хотела запытацца, дэпартацыя як пакаранне, гэта не занадта? Ці гэта ёсць закон, і вось калі ты яго парушыў, усё. Не гледзячы на сітуацыю ў Беларусі, не гледзячы ні на што. Это абсолютно нормальная з'ява. Это абсолютно нормальная з'ява у Европе, на Захадзе. Факт, что, по-першае, іх не дэпартуюць у Беларусь, іх просяць пакінуць Польшчу, так? Таму это прынамсі, бо я вельмі таксама хваляваўся, што будуць дэпартаваць людзей, которые, напрыклад, жылі ў Польшы і уцякалі, маюць там ахову міжнародную, пасля тых усіх падзей беларускіх. Я думаю, што у Польшы ніхто гэтага рабіць не будзе, у цвярозым розуме кіраўніцтва. І калі рэальна тых людзей, там колькі там беларусаў, не памятаю ўжо, 6 чалавек ці колькі там, іх штось вот такое. Іх папрасілі выехаць,
Па-першае, яны маюць права яшчэ, так называецца, працэдура адклікання. Яны могуць напісаць заяву, яны могуць працягваць эту працэдуру, прасіць знову перагледзець эту всю справу, потым яны могуць вярнуцца праз некаторы час па выніках суда. Але это нормально. Я прыгадваю, што калісьці адзін польскі публіцыст, дарэчы, который вот патэнцыйна крытыкаваў бы Каржа, скажем так, праворадыкальны. Ён паехаў у Лондан, яго ў Лондане затрымалі ў аэрапорце і дэпартавалі з Лондану, таму што ён пашырае нянавісць. Такая там была матывацыя. І гаворка толькі пра ягоныя тэксты. Ён не скакаў там з трыбуны на трыбуну, ці там, не ведаю, праз нейкія агароджы ў аэрапорце. Яго дэпартавалі. Гэта абсолютна звычайная справа. Дэпартуюць людзей з розных краін, нават у Еўрапейскім звязе, просяць пакінуць краіну. Тут няма абсолютна чогосьці экстраординарнага. Я просто, ты згадала про правілы, на канцэрт людзі скакалі. У тым-то і праблема, што это людзі скакалі пра загароджу, яны, магчыма, многія з іх, калі яны прыехалі там ці з Украіны, ці з Беларусі, яны думаюць, што калі гэта Еўропа, Еўразвяз, то тут можна ўсё, што заўгодна рабіць. А у Еўразвязе людзі так не думаюць. Гэта у пэўным сэнсе дыктатура закону. То есть ёсць правілы, ты можаш рабіць ўсё, што ты хочаш, але ў рамках правіл. Ты можешь уплывать на змену правил, выбирать урад, который это правило изменить, писать петиции, идти в парламент. Не принято скакать про загароджу на концерте. Я думаю, что ты повинен разуметь, что ты можешь скакать про загароджу на концерте, але ты потом по это заплати только. Ты можешь парковать машину у неправильном месте, заплати за это, и нема никаких претензий. Я чула прэтэнзію да Каржа, што ён якраз, ведаючы, што ў яго такая актыўная публіка і будучы на такой кароткай назе са сваімі там фанатамі, так, ён у прынцыпе мог бы данесці да іх, што вось народ, вы знаходзіцеся там на чужой зямлі, вось трымаце сябе ў руках. Але ён ж не заклікаў нічога рабіць супрацьзаконнага, здаецца. Я просто прыгадаю зноў жа той стадыён у Празе і канцэрт у Празе. Все можете яго паглядзець, ён абсолютна бесплатны на Ютубе. Людзі там таксама весяліліся. Я увогуле не прыгадваю ніводнага артыкула, ніводнага слова, нейкай прэтэнзіі, што штосьці адбылося не так. Ёсць людзі, которые любяць так весяліцца, так? Галоўнае, каб яны не парушалі нічую прастору. Все. Вось у нас у чаце піша спадар Віктор К. Я думаю, што галоўнае, што мы недаацэньваем, гэта ўплыў расійскіх бутафермаў, якія навучыліся ўплываць на замежнае грамадства, мімікрыючы пад тамтэйшніх грамадзянаў. Яны штучна ствараюць канфлікты. Это абсолютно правильная думка, і гэта доказана ўжо матэматычна, так бы мовіць. Для гэтага нават не трэба быць нейкім там спецыялістам па дэзінфармацыі, дастаткова паглядзець, я часам смяюся, калі бачу на Твиттері нікі, напрыклад, там польскамоўныя з памылкамі напісаны, і па-польску напісана з памылкамі, без польскіх дыакрытычных знакаў. Зразумела, што гэта не паляк піша. Там можна часам зразумець нават, што это пабудова сказана абсолютна не польская. Я ведаю проста польскую мову, бо я там вучыўся і жыў. Для іх вельмі важна, для гэтых усіх бутафермаў стварыць, прасоўваць свой наратыў. Гэты наратыў накіраваны на тое, каб падзяліць людзей унутры Польшчы, грамадства, каб стварыць напружанасць паміж украінцамі, беларусамі, палякамі. На гэта працуюць не толькі бутафермы, но палітыкі расійскія, там публіцысты. Яны бяруць адзін нейкі эпізод, раздзьмухваюць яго, як быццам бы гэта адбываецца штодзённа ва ўсіх польскіх гарадах, і адпаведна чакаюць рэакцыю польскага грамадства. Зразумела, у Польшу пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання прыехалі не толькі анёлы, адзінарогі, так? Прыехалі людзі розныя. Прыехалі людзі, которые не хочуць працаваць, которые хочуць біцца, піць, сварыцца. Ёсць такія людзі. Пытанне, колькі іх, так? І зноў жа, таму патрэбна іншыя павінны больш адказна ставіцца і паказваць сябе з лепшага боку, быць пасламі сваёй краіны. Але вось Расія, магчыма, нейкія іншыя краіны абсалютна разумеюць, яны бачаць, што пачынае напружанне быць у інтэрнэце, прынамсі, так, што палякам не падабаецца, што так шмат прыехала людзей, которые не хочуць інтэгравацца так хутка ў гэтае грамадства. І тыя, мы это бяром, яны это выкарыстоўваюць. І таму, калі мы паспакайней і без эмоцый будзем ставіцца, там, як беларусы ці украінцы да гэтага, спрабаваць зразумець іншы бок, мне падаецца, што гэтыя бутафермы, яны будуць не такія эфектыўныя. Якія высновы мы павінны зрабіць з гэтай гісторыі, з гэтай сітуацыі?
З якой канкрэтна? З канцэрта Ну вось «Каржа»? канцэрт каржа, шум вакол канцэрта каржа, так вось тое, што там камусьці пагражае, магчыма, дэпартацыя, кагосьці там па-іншаму там пакараюць. Вось што, як ты лічыш, вось мы павінны забраць для сябе, якім досвед у нас з'явіўся? Ну, да, я тут не хочу вот пераносіць адказнасць на польскае грамадства, што оно там не так адрэагавала. Былі такія моманты, конечно, але тут все-таки мне здаецца, што паколькі мы, назовем это так, там, беларусы, украінцы, госці ў чужой краіне, то мы павінны абдумаць наш крок наперад, думаць про тое, што можа здарыцца, слова, которое мы скажем, потому что мы приехали до іншых людзей, у іх свае парадкі там. Калі я приезжаю там у Іспанію, я стараюся нешта по-іспанску сказаць, прочитать нешта, ведаць про эту краіну, разумець, што у іх там свая там сіеста, што я не магу свае парадкі там патрабаваць мяне абслугоўваць або там бегаць інакш, чым яны бегаюць. Ну, вот больше разумець кантэкст, куды мы приезжаем, як бы, як кажуць, сваім уставам у чужы манастыр. Так у прынцыпе ёсць. Я думаю, што гэта такое галоўнае. Притым я падкрэсліваю, што я не лічу, што сталася там нешта суперстрашнае. І іншае, ну гэта ўжо таксама вот, тычыцца сферы сацыяльных сетак ці СМІ. Тут таксама мне здаецца, што вот эта сітуацыя павінна навучыць нас большай адказнасці. І не рэагаваць на нейкія правакацыі, которые закідваюцца. Калі штосьці сталася, разабрацца, а што насамрэч адбылося? Ці там цэлы стадыён гудзеў, і яны знішчылі гэты стадыён, ці там, не ведаю, кідалі ў эту віслу каля стадыёна, трупы яны плылі па рэчцы. Бо рэакцыя была такая, нібыта все гэта адбывалася, нібыта там гвалцілі направа і налево, палілі машыны. Ну, я ж кажу, я калі пабачыла відэа з танкамі, я сур'ёзна паверыла. Бо вакол было, ўжо пісалі, ўжо кіпеў увесь інтэрнэт вось гэтым, што нешта адбылося. Я такая, хоп, танкі, думаю, як такое можа быць? На варшаўскай празе, амаль як учэй. Гэта феномен таксама сацыяльных сетак і інтэрнэта. Калі ты выходзіш на вуліцу, аказваецца, жыццё зусім іншае. Я калі, напрыклад, я так на хвіліну дадуся, калі я чытаю часам рэакцыі украінцаў на беларусаў, цяпер у меншай ступені, але пасля варвання пачатку, такой поўнай ненавісці, пагарды, некага здзеку, мне сапраўды гэта трывожыла, тому што я думаў, што все, сапсаваліся адносіны паміж людзьмі. Там ясна, што Лукашенко это адно. Але потым я выходзіў у горад, сустракаўся з украінцамі ўжывую, і я за 3 гады не пачуў ніводнай такой прэтэнзіі, якую я чую гадамі у Твиттері там ці ў Фейсбуку. Это показывае, наколькі рознае наше рэальнае жыццё і тое, которое адбываецца ў сацыяльных сетках. Можа, вот нам часцей трэба как-то ў рэальным жыцці выходзіць на вуліцу. No. Так, ладно, а так мы сядзім з табой з Зуму, я з Варшавы, ты з Варшавы, я з Прагі. Прыязджай, паразмаўляем яшчэ. Слухай, ужо не засталося часу, былі заяўлены яшчэ тэмы, хацелі паразмаўляць пра палітвязняў, але я думаю, што мы асобна як-небудзь з табой яшчэ паразмаўляем пра гэта, пагаворым. У мяне апошняе пытанне такое наконт даты. Гэта таксама была прэтэнзія. Як гэта канцэрт каржа 9 жніўня? Ці не спецыяльна гэта ўсё адбылося? Вось такая трагічная дата для беларусаў, 9 жніўня, там 5 гадоў таму, вось трагедыя там для ўсёй краіны, столькі там палітвязняў цяпер, нічога ўсё такое. А гэты дзень, там амаль траўрны дзень, я б паспрачалася, бо людзі ўсё ж такі выйшлі на вуліцы 9 жніўня і была спроба зрабіць рэвалюцыю ў Беларусі. Вось тут нейкі корж выступае, і вось такі ўсё. Ён адцягнуў увагу ад гэтага ўсяго, і нават замежныя медыа яны там вось пісалі пра каржа, а маглі б больш пісаць пра добрых беларусаў. Я не бачу в этом ніякай праблемы. 9 жніўня гэта дата, калі беларусы паўсталі супраць несправядлівасці. Гэта дата, я б не рабіў бы з яе жалобнай даты. Увогуле я супраць вось пазіцыя ахвяры, яна вельмі камфортная для многіх, але яна абсалютна дэструктыўная, таму што не прасоўвае людзей наперад. 9 жніўня гэта дата, калі беларусы вось, я тут не першы, убачылі адзін аднаго і пачалі штосьці нарэшце рабіць разам, ісці ў адным напрамку. У гэтым сэнсе пачатак паўстання Кася Каліноўскага, которое пацярпела паразу і вельмі шмат нарабіла кепскага наступства гэтага паўстання для Беларусі, яно таксама не жалобная дата. Гэта дата, сімвал мужнасці людзей, которые паўсталі супраць несправядлівасці. І калі Макс Корж, беларус, собирае цэлы стадыён у Варшаве ў гэты дзень,
і гаворыць са сцэны пра тое, што ён беларус. Мы все разумеем, чаму эта дата была абраная ў гэты дзень. Мне здаецца, тут Максу трэба паапладзіраваць, а не шукаць нагоды, каб кінуць прэтэнзію, а чаму ён гэта не сказаў, тое не сказаў. Добейся, будь як Макс Корж, а потом мець прэтэнзіі да яго. Ясна. Ладно, на гэтым мы, на жаль, сканчваем наш эфір. Вялікі дзякую, Зміцер, што ты быў сёння з намі. Я нагадаю, што сёння у нас у гасцях быў журналіст радыёстанцыі «Свабода» Зміцер Гурневіч. Для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі. У нас сёння будзе яшчэ шмат цудоўных, цікавых эфіраў. Дзякуй.